Увесь дзень учора бахала, тарахцела на тым баку лесу. Спярша гучна тахкалі стрэлы, гайдалі лясное рэха кулямётныя чаргі. А пасля, пад вечар, усё неяк неўпрыцям сціхла. Мяркуючы па ўсім, прыйшлі кранты і на групу улашчыка, якая спрабавала атабарыцца ў тым баку лесу. Значыцца, і там не было паратунку. Як не было яго тут, каля морачы, як не было ў гэтых лясах, у акрузе, ва ўсёй Беларусі. Васіль Быкаў на чорных лядах. Мяне завуць Вітаўт. Я жыву ў Менску. Бацька ўзяў мяне ў гэтую паездку неахвотна. Ён кожны год прыязджае сюды такім аўтобусам на 27 лістапада, у дзень першага бою слуцкіх паўстанцаў. Ускласці кветкі і запаліць свечкі. Але, кажа бацька, што ці не кожны год сустракаюць іх тут міліцыянты. Ваявалі паўстанцы з савецкім войскам, таму шанаваць іх нельга. Яшчэ невядома, што будзе гэтым разам. Пад бел-чырвона-белым сцягам мы адчувалі сябе і ў Грозаве, і ў Семежаве, і ў ўсёй Случні нібы на чужой зямлі. Вакол нас пустата. Людзі баяцца чагосьці. До нас далучацца яны не спяшаюцца. І наўрад ці ведалі, чаго мы стаім каля гэтых крыжоў, якія і ўзнеслі зусім не яны. Мінулае тут забыта. Год 1920. Ленин Склянскому. Международная обстановка требует бешеного наступления на Польшу. Делается ли? Все ли? Энергично ли? Командовать стратегічным заходнім фронтам прызначаны Михаил Тухачевский. Ён аддае славуты загад. На Западе решаются судьбы мировой революции. Через труп белой Польши лежит путь к мировому пожару. На Запад, на Вильню, Минск, Варшаву. Марш! Былы поручник Тухачевский рыхтуе штурм Варшавы. Маршал Пилсудский – контрудар. Але занадта спакойна, нават марудна. Усім ужо зразумела, што бальшавікі на Польшчы не спыняцца. Генерал фон Лямпе, які амбітнага паручніка ведаў яшчэ па Семёнаўскаму палку, задае трывожнае пытанне. Тухачевскі. Няўжо Наполеон? Марнай была трывога. Разбітая пад Варшавай чырвоная армія бегла на ўсход. У Наполеоны паручнік не выйшаў. Калі фронт нарэшце спыніўся, да Варшавы было ўжо 600 кіламетраў. Тут памяталі мінулагоднюю адозву да насельніцтва былога Вялікага княства Літоўскага. Тады абяцаў Пілсудскі, што Польшча і Беларусь збудуюць стасункі паміж сабой як роўны з роўным. Падчас сустрэчы з насельніцтвам Міншчыны тады ён запэўніў: «Вас, мае панове, найбліжэйшым часам паклічуць для таго, каб перш за ўсё вы самі пачалі кіраваць у органах самакіравання, а потым настане тая часіна, калі вы зможаце свабодна сказаць, як будзеце будаваць вашу дзяржаву». Але з таго часу прайшоў год, і Случчына, не дачакаўшыся абяцанага, сапраўды пачала вырашаць, як ёй жыць далей. Дарэмна турбаваўся бацька. Гэтым разам міліцыя да нас не чаплялася.
Відаць, не было каманды. Толькі чыгунны Ленін у Слуцку і ў кожным мястэчку насцярожана глядзеў нам услед. По дарозе распавядаў мне бацька пра веліч гэтага краю. Але нічога адметнага тут я не ўбачыў. Куды ўсё падзелася? Цішыня да заняпад. Няўжо гэта тут было славутае слуцкае княства? Слуцк – город Магдебургского права. 16 рамесных цехаў, школы, слуцкая гімназія, друкарня. Нават паперу Слуцчына вырабляла сваю. Яшчэ перад Першай сусветнай тут быў ужо свой аўтобусны парк. Слуцчына – багатая зямля. Яна і ў Вялікім княстве Літоўскім захоўвала аўтаномію. Тут ніва была ўрадлівай, люд працавіты, рупліўцы, гаспадары. Ім было, што бараніць ад чужынцаў, і ваяваць слуцчакі умелі. Падчас той крывавай вайны 17 стагоддзя, якую назвалі патопам, Слуцк быў адзіным горадам, які маскоўскае войска не здолела ўзяць. Продкі гэтых людзей адстаялі свой край. Цяпер ім наканавана было сустрэць навалу з усходу. А хто не ведаў знакаміты слуцкі кірмаш? Сюды з'язджаліся са ўсіх вёсак сотні вазоў. Цэлымі сем'ямі збіраліся на кірмаш. Чым толькі не гандлявалі. А вяртаючыся з немалым прыбыткам, чаму ж не спыніцца перад тутэйшым фатографам? Прыпыніў той фатограф дзяўчатак. Гарадская прыгажуня спынілася тут. Мясцовы фельчар, напэўна. Ці, можа, настаўніца. І сапраўды. Вось так, усёй раднёй. На доўгую памяць. Будзе доўгай памяць пра тое, як заможна і годна калісьці жылі ў гэтым краі. Мірныя перамовы паміж Расіяй і Польшчай пачаліся ў Мінску. Яны былі цяжкімі і доўгімі. Толькі ў наступным годзе ў Рызе падпішуць мірную дамову. Ленин Данишевскому. Жаловаться на коварство врага, пока нет перемирия, смешно. Держите себя хладнокровно и архитвердо. Не уступайте ни йоты, пока поляки не докажут, что они серьезно хотят мира. Зноў дзеляць нашу краіну. Плата за магчымы мір з палякамі – наша тэрыторыя. Чым так прыгнечаны расійскія дэлегаты? А гэта пераможцы. Яны непрыхавана дыктуюць свае ўмовы. Даводзіцца саступаць. Беларусаў на гэтым гандлі, як заўсёды, няма. Кіраўнік незалежнай савецкай Беларусі паспрабуе прыехаць у Рыгу, але на перамовы яго не дапусцяць і блізка. Пытанне толькі ў тым, якая частка застанецца ў бальшавікоў і якую аддадуць палякам. У прэамбуле мірнай дамовы абумоўлена нават прызнанне незалежнай Беларускай рэспублікі.
За мір з палякамі Ленін гатовы быў аддаць усю Беларусь, але ад дэлегацыі патрабуе упартасці гандляроў. Гэта Слуцк, дом пана Вайніловіча, таго самага, які пабудаваў у Менску касцёл Сымона і Алены. Я недзе чытаў, што нават сам цар Мікалай прапанаваў яму стаць міністрам у Расіі, але адмовіўся тады пан Вайніловіч. Цяпер тут краязнаўчы музей. Нас туды не пусцілі. Не надта тут хочуць узгадваць, што ў гэтым доме адбыўся той з'езд, які абвесціў слуцкі збройны чын. З успамінаў Юркі Лістапада. Я першы раз у сваім жыцці быў на такім з'ездзе. Ніводзін прадстаўнік за ўвесь час нікуды не адлучыўся. І ўсе пытанні абгаворваліся і зацвярджаліся так удачна, як быццам гэта рабіў адзін чалавек. Раней за ўсё трэба было фарміраваць войска. Тады з рады вызначылі 3 сяброў. Вайсковая тройка апрацавала адозву, ці вярней кліч да моладзі, з тым, каб калі каму дарага бацькаўшчына, каб ішоў у беларускае войска. З успамінаў Антона Сокала-Кутылоўскага. На з'езд прыехала з 15 валасцей і горада Слуцку 107 дэлегатаў. З'езд адкрыўся 14 лістапада ў багата прыбранай залі дому пана Вайніловіча. Зеляніна ў перамешку з бел-чырвона-белымі сцягамі запаўняла залю. Старшынёй з'езду абралі Васіля Русака, а віцэ-старшынёю адваката Пракулевіча. З дазволу старшыні узышоў на трыбуну малады чалавек у чорным паліто з белым шалікам і сказаў, што ён Паўла Жаўрыт. Прыехаў з замежжа і прызначаны ўрадам Беларускай Народнай Рэспублікі камісарам на Слуцчыну. Тут жа зачытаў дэкрэт. Гучныя воплескі ўсёй залі былі адказам Паўлу Жаўрыду. Старшыня рады Слуцчыны Уладзімір Пракулевіч ураду Савецкай Расіі. Беларуская рада Слуцчыны, паведамленая аб намерах савецкіх войскаў, якія пасля выхаду польскіх войскаў хочуць заняць слуцкі павет, зневажаючы гэтым волю народа, энергічна пратэстуе проці агрэсіўных намераў ураду. Беларуская рада Слуцчыны сваю ўладу перадасць толькі ўраду, створанаму усебеларускім кангрэсам 1917 года. У тых спісах павінна быць і маё прозвішча. Нас, слуцкіх гімназістаў, там было шмат. Это я, Лявон Рыдлеўскі, стралец першай слуцкай брыгады войска БНР. Здымак вядома нашмат пазнейшы, віленскі, слуцкіх няма. Пройдзе час, і шмат хто пачне сцвярджаць, што гэта палякі сабралі і ўзброілі слуцкую брыгаду. Каб жа гэта было так? З паказанняў Уладзіміра Пракулевіча на працэсе па справе Саюза вызвалення Беларусі. Рада атрымала ад іх 360 зламаных вінтовак, з якіх потым слуцкая брыгада адрамантавала ў сваёй майстэрні толькі 200. Дазволю сабе думаць, што мы маглі б у той момант лёгка ўтрымаць у сваіх руках Слуцк. Варта было толькі папрасіць у іх пратэктарату. Не папрасілі. 27 лістапада першая слуцкая брыгада прыняла бой. А гэта сцяг палка. Начальнік штаба
нашай брыгады капітан Антон Борык. Колькі разоў потым мне давядзецца пачуць, што не было ў БНР свайго войска. А чаго ж у тую восень прыехаў на Слуцчыну з мандатам Павел Жаўрыт. І выпускнік Петербургскага універсітэта, капітан першай сусветнай Антон Сокал-Кутулоўскі хіба не камандаваў брыгадай у 10 000 чалавек. І з кім так упарта змагалася 16-я армія чырвоных. Военком разведки Красной армии Жибровский. Командарм У-16. Поляки покинули Слуцк 23 ноября в 11 часов утра. Белорусская Рада выехала из Слуцка в Семежево. На месте новой стоянки формируют второй запасной полк обороны Белоруссии 3-батальонного состава. С коммуникату штабу першай слуцкай бригады. 27 листопада наши отделы выбили большевиков з вёскі Васильчицы. 7 и 8 рота Слуцкого полка заняли вёску Мацкевича. Наши отделы у Копольскім напрамку заняли местечко Тимковича. Начальник оперативного штабу войск БНР капитан Борык. Командуючы збройнымі сіламі Савецкай Расіі Троцкі найбольш баяздольныя часткі адразу накіроўвае на заходні фронт. Цяпер ужо лёс паўстання перадвызначаны. А слуцкая брыгада, разгарнуўшы фронт амаль на 60 кіламетраў, вядзе цяжкія баі. Срочно, секретно. Разведсводка штаба 16-й армии к 19 часам. Слуцкое направление. Наши части, вступившие в нейтральную зону, 4 декабря заняли Семежево. Газета «Белорусское слово», 6 снежня. Войсковыми отделами Белорусской Народной Республики забранные у полон 300 чырвонаармейцаў. У тым ліку 3 офицеры. Пасля абезаружання палонных отпустили на волю. Але ніхто з іх не хоча ісці да сваіх. Начальнику штаба армии. Банда белорусов, силой 100 штыков, напала на местечко Вызна и заняла его. Рота 69-го полка выбила противника, но с контрнаступлением его наши части вынуждены были отойти. На Слуцчыну у тыя дні ішлі не толькі героі перакопу. За імі ўслед падалося куды больш надзейнае войска, паплечнікі непахіснага Фелікса. Яны хутка навучаць слуцкія вёскі вымаўляць мілагучнае слова продразвёрстка і аддана любіць савецкую ўладу. Вайскоўцы не ведаюць, адкуль чакаць нападу. Чаго прасцей? Усю вёску ў ланцуг. І кожнаму 10-му кулю ў патыліцу, пакуль не скажуць, дзе паўстанцы і хто каму радня. Няма ўжо на Слуцчыне ні адной магілы паўстанцаў. А ў мястэчку Вызна мы нават памятнага крыжа не знайшлі.
Кажуць, мясцовы бацюшка загадаў сваім вернікам яго спілаваць. Няўжо ён ніколі не чуў, што тая ўлада змагалася не толькі з паўстанцамі? Якія там камуністы, калі ўжо святар ламае крыжы? Айцец Леанід прамовіў малітву і пакланіўся таму пустому месцу, дзе стаяў калісьці крыж. Што за краіна? Нават царква па розныя берагі. З камунікату штабу брыгады. 30 снежня брыгада перайшла раку Лань і была разброена польскімі вайскамі. Аднак пэўныя баявыя групы, заснаваўшы паўстанскую арганізацыю, засталіся на тылы бальшавікоў, дзе і далей праводзяць баявую дзейнасць. Я на той бераг ракі не пайшоў. Не ведаю нават чаму. На гэтым беразе ўсё было безнадзейна. Цяпер у нас тут і не было сваіх хат, родных і блізкіх, мінулага не было, і нават імёнаў быць не павінна. Але ж колькі людзей засталося, і стральцоў, і афіцэраў. Потым, недзе ў лясах каля морачы, нас моцна прыціснуць чырвоныя. Калі побач са мной ужо не засталося нікога, я перайшоў раку Лань аднойчы і назаўсёды. Кулямётчык з Максімам узяў правы фланг, кулямётчыкі з Льюісам, два слуцкія гімназісты левы. Ціха, як перад навальніцай, раптам засакатаў наш Максім. Ідуць, каб абкружыць і прыціснуць да рэчкі. Маленькі мост, што злучае свой і не свой берагі, высока і гола стаіць, небяспечнае месца. А тут грымнулі з усіх бакоў іх кулямёты. Адбіваліся гімназістыя, але акружылі і ўзялі іх у палон. І на месцы расстралялі. Колькі яшчэ там загінула, невядома. Савецкая ўлада яшчэ доўга будзе помсціць за тое паўстанне. Гэта не розныя людзі. Гэта Павал Жаўрыт. У часы Першай сусветнай і ў савецкай турме. А гэта адвакат Пракулевіч. Пасля допытаў. Здымак з судовай справы.
Паручнік Бранявіцкі забіты падасланымі ў Польшчу агентамі НКВД. Капітаны Самусевіч і Анцыповіч былі неафіцыйна выдадзеныя палякамі бальшавікам і пасля здзекаў і катаванняў расстраляныя. З успамінаў капітана Сокала Кутылоўскага. Некаторыя з афіцэраў, стральцоў, паверыўшы бальшавікам, што ўсім даруецца за збройнае змаганне, пайшлі ў сваю родную Случчыну. Спачатку НКВД не зачапіла іх, бо чакала, што за імі прыйдуць іншыя. Аднак праз 7-8 месяцаў усіх вярнуўшыхся арыштавалі, як выступаўшых з аружжам у руках супраць савецкай улады, ды павысылалі на 10 год у Караганду, Салаўкі, Калыму, Беламорскі канал, адкуль павароту няма. Там усе яны і скончылі сваё жыццё. З афіцэраў у гэткі спосаб загінулі палкоўнік Гаўрыловіч і паручнік Багушевіч. Прапаршчык Рудзік расстраляны бальшавікамі ў 40-м. А колькі загінула афіцэраў, падафіцэраў і стральцоў, аб якіх мы не маем дакладных звестак. Пазней, у 23-м, я скончыў гімназію, беларускую, у Вільні. Мне тады пашанцавала. Сустрэў свайго камандзіра, капітана Сокала Кутылоўскага. Ён дапамог пераехаць у Прагу і паступіць там у вышэйшую політэхніку. Але зноў пачалася вайна. І пайшоў я добраахвотнікам у французскі замежны легіён. На гэтым здымку, вось там, у версе, у самым цэнтры, гэта я. А яшчэ была высадка з марскім дэсантам саюзнікаў у Нармандыі. Потым перамога. У 47-м абралі мяне сакратаром прэзідыуму Рады БНР. Пераехаў у Лондан. Віцэ-прэзідэнт Беларускай Народнай Рэспублікі. Я, Лявон Рыдлеўскі, памёр на чужыне у 1953. Усё жыццё не пакідала мяне надзея, што калі-небудзь вярнуся, перайду лань на Слуцкі бераг. Там чакаюць мяне сябры, як на гэтым старым здымку, што зняў тады слуцкі фатограф, на доўгую памяць. Ніхто з іх бераг той не пакінуў, але ж і я не вярнуўся. Беларусь не хацела майго вяртання.